Вітаю вас, сябры! У гэтым выпуску працягаем знаёмства з кнігай Міколы Маляўкі «Сядзіба» або хата з матчанай душою. Сёння будзем весці размову пра касу і граблі. Перад касьбою ў вёсцы заўсёды чуўся вясёлы перазвон. Кляпалі косы, малатком адбівалі лязо. На бабцы, невялікім жалезным кавадлачку. А ў лузе касу час ад часу вастрылі бруском або мянташкаю, наждачнай лапаткаю на драўлянай ручцы. Пра добрую касу казалі: не косіць, а брые. Аднак добрую касу не кожны мог выбраць. Прыгадаем, як рабіў гэта на рынку колацаўскі дзядзька Антось. Ён браў касу ў рукі і гукаў: «Каса!» Сакрэт знаў дзядзька ў гэтай штуцы. Каса павінна адгукнуцца. Калі ж каса не гаваркае, то дзядзька спосаб іншы мае. Наслініць, выцершы насуха, рубец касы той край абуха і ўпоперак у тую сліну, кладзе саломінку на сіну. І тут каса ўжо, брат, не схлусіць, удоўж саломка легчы мусіць. Каса – доўгае вузкае стальное палатно, насаджанае на касільна. Змацоўваюцца яны, каса і касільна, металічным кольцам, у якое для трываласці забіваюць цвёрды клінок. Каб лацвей было касіць, на сярэдзіне касільня крэпіцца яшчэ і кулька, выгнутая паўкругам драўляная ручка. Далёка не кожны чалавек, нават малады і дужы, умеў лёгка і спорна ісці ў пракосе. Даўно няма на свеце касца няўдаліцы, а ўсё пакеплівае з яго прыказка. Атаўка, сену прыбаўка, ды не ўмеў касіць саўка. Калі не ведаеце, падкажам. Атава, другі ўкос – трава, якая вырасла на ранейшай пакошы. На змену косам у калгасах прыйшлі касілкі і сіласаўборачныя камбайны, але каса не адпачывае ў музеі. Яна па-ранейшаму спрыяе гаспадару ў лузе, у полі і ў садзе. У адным двары з касою, як родныя, жывуць і граблі. Складаюцца яны з галоўкі і драўлянай ручкі, грабільна. На канцы грабільна раздвоююцца і, заглубіўшыся ў пазы, мацуюцца з галоўкаю. У галоўку ўстаўляюцца зубы, выразаныя з цвёрдага дубу ці грабу. Смела грабі сена, салому, не зломяцца, не выпадуць моцныя зубы. Быў час, калі граблі шанаваліся ў калгасах. Без стомы, дзень у дзень, разбівалі яны пракосы, стагавалі сена. І летам, і пазней, калі прыбіралі атаву. Гэта цяпер на калгасных лугах сена адразу прасуецца ў цюкі-кацёлкі і звозіцца ў гумны. Прадаюцца ў крамах жалезныя граблі для работы на агародзе і ў садзе. Імі добра рыхліць градкі, зграбаць лісце. З павагой адносіся да культуры і спадчыны нашага народа. Да новых сустрэч!